Дарагія беларусы, сёння я сустракалася з міністрамі замежных справаў Вялікай Сямёркі. Я заклікала міністраў працягваць падтрымку нашай грамадзянскай супольнасці незалежным медыям. Распавяла пра сітуацыю з палітычнымі вязнямі, якія патрабуюць неадкладнага і безумоўнага вызвалення. Мы гаварылі пра прыцягненне рэжыму да адказнасці не толькі за вайну супраць Украіны, але і за рэпрэсіі супраць беларусаў. І, безумоўна, я падняла пытанне абароны нашай незалежнасці. Беларусь не павінна стаць суцяшальным прызам для Пуціна. З дзяржаўным сакратаром ЗША Энтані Блінкенам мы абмеркавалі падтрымку для Украіны і Беларусі. Ён цікавіўся лёсам палітвязняў і што яшчэ мы можам зрабіць для іх вызвалення. З міністркай замежных справаў Германіі Аналенай Баербок мы гаварылі пра падтрымку незалежных медыяў, а таксама праграмы рэабілітацыі для палітвязняў. У мінулым годзе Германія аказала вялікую дапамогу, і сотні рэпрэсаваных атрымалі медычную дапамогу. З міністрам замежных справаў Францыі Сежурне гаварылі пра візы для беларусаў. Я ўдзячна, што Францыя працягвае выдаваць візы нашым суайчыннікам. Таксама яго цікавіла пытанне мілітарызацыі беларускай эканомікі, як рэжым працягвае зарабляць на вайне. З міністрам замежных справаў Великабрытаніі Дэвідам Камеранам мы абмеркавалі магчымасці правядзення стратэгічных кансультацыяў з гэтай краінай, як гэта ўжо было зроблена з ЗША. А з вярхоўным прадстаўніком Еўразвязу Жозепам Барэлем абмеркавалі падтрымку для беларускай грамадзянскай супольнасці, а таксама праблемы беларусаў у выгнанні. Я падзякавала міністру замежных справаў Італіі за запрашэнне на сустрэчу міністраў і за тое, што Італія падымае пытанні на сустрэчах Вялікай Сямёркі і ў іншых міжнародных арганізацыях. Таксама я падзякавала Італіі, што прымае дзяцей рэпрэсаваных. Гэта важны сігнал падтрымкі беларусам, якія змагаюцца за свабоду. І, канешне, я хочу падзякаваць усім беларусам, якія працягваюць змагацца за перамену ў нашай краіне. Ведайце, што свабодны свет нас падтрымлівае. А я буду рабіць усё магчымае, каб пытанне Беларусі не сыходзіла з міжнароднага парадку дня.